Вельмі прыемна бачыць усіх сёння вечарам у беларускім кніжным клубе «Неба адно на ўсіх». І сённяшняя сустрэча, якая падрыхтавана з дапамогай згуртавання беларусаў Канады і Беларускага інстытута навукі і мастацтва Бенім, Канада, прысвечана беларускаму навукоўцу, паэту, грамадскаму дзеячу, актывісту беларускай дыяспары ў Канадзе Пятру Мурзёнку. Сёння у нас такая незвычайная сустрэча, у тым сэнсе, што ніколі такога не было, але сёння мы прэзентуем две кнігі Пятра. Гэта кніга «На возеры Свідна» і «Кахаю, люблю». Вось, я хочу сказаць, што мы, як заўсёды, прымаем пытанні праз Zoom, і таксама пішыце ў чат і задавайце пытанні ў чат. Мы таксама будзем агучваць гэтыя пытанні. Вось, я хочу сказаць, што мы пачнём абмеркаванне кніг з першай кнігі «Ля возера Свідна». Это кніга біяграфічная, гэта кніга пра маму Данату Генрыхаўну Мурзёнак, і Пётр напісаў эту кнігу паводле успамінаў, і кніга распавядае пра жыццё менавіта яго мамы. Хочу сказаць, што гэта кніга, магчыма, не першая, таму што некалькі гадоў таму Пётр выдаў кнігу свайго бацькі, вельмі цікавую, «Над Дзісенькай ракой». І, здаецца, вот это працяг той ідэі, калі кнігі выдаюцца по успамінам бацькоў. Вось, цяпер я хочу даць слово Пятру. Вось, ён раскажа пра тое, як узнікла ідэя напісання кнігі, як яна пісалася. Звычайна, некалькі хвілін пра тое, што вы палічыце расказаць, і тады мы пяройдзем к абмеркаванню, будзем задаваць пытанні. Калі ласка, задавайце пытанні праз чат і падымайце рукі. Так што вітаем, Пётр Мурзёнак. Дзякую. Добрый вечар, дарагія сябры. Добрый вечар, нашы шаноўныя гледачы. Дзякую, што далучыліся да этого эфира. Я хочу подяковать Юрасю Шамецкию, як инициатору этого клуба, книжного клуба, и за запрошение представить мои две працы тут. Фактично, сегодняшний вечер присвячены не асабіста мне, а моим книгам, так что меркаванню этих двух книг. Ну, я еще хочу отступить пару минут, сказать про то, что кніжны клуб працуе ў рамках Беларускага інстытута навукі і мастацтва, і што ў нашым інстытуце ёсць шмат іншых другіх актыўнасцей. У нас працуюць мастакі, Алена Ляпко, Пётр Шварцман, Івонка Сурвіла. У нас ёсць много музыкаў, у нас ёсць і Міша Рыкаў, у нас ёсць Галіна Рызайпур, у нас ёсць Уладзя Шамецкая, якая фактично вядзе тут канцэртныя рэі у Атаве і шырэй. Вось, у нас людзі ёсць, якія пішуць у часопіс «Культура нацыя», і это спадар Панізняк, і спадар Рапецкі. Усе яны з'яўляюцца сябрамі нашага інстытута. І я вельмі хочу таксама падзякаваць сям'і Каралькевічаў, Іне і Сашу за то, што яны прыюцілі нашу імпрэзу сёння тут, а Саша Каралькевіч вядзе прамы эфір з гэтай перадачы. Ну вось, карыстаючыся момантам, я запрашаю тых людзей, якія адчуваюць сябе творчую нейкую актыўнасць, далучацца да нашага інстытута. Усё ж такі мы працуем разам, координуем свою дзейнасць нейкім чынам, актыўнасць, і такім чынам пад крышай Беніма, няхай нас не шмат, але мы працуем на беларускасць, я б сказаў, з вялікай літары.
Няхай гэта кропелькі маленькія, але гэта ўсё мы працуем для нашай бацькаўшчыны, для нашай будучыні. Можа, мы не дачакаемся, я пра сябе кажу, але ўсё роўна моя пазіцыя такая, што мы мусім займацца асветай, адукацыяй людзей і выхоўваць у іх у гэтым накірунку. Так што прабачце за гэта адступленне, але я мусіў гэта сказаць. Так, цяпер Пра кнігу. Цяпер пра кнігу. Ну, ведаеце, такая кніга, як вось напісана «Ля возера Свідна», чаму яна так называецца? Таму што у мястэчку Дунілавічы два возера ёсць. Одно возера называецца Свідна, а другое называецца Белае. Мястэчка гэта знаходзіцца где-то пасярэдзіне паміж Полацкам і Вільняй, где-то прыблізна пасярэдзіне. Каля гэтага возера недалёка жыла моя мама, вучылася, школа стаяла на беразе рэчкі, там яны купаліся, там і жылі. Вось, і па аналогіі з гэтай кніжкай, чаму я так назваў эту кніжку, у 2008 годзе мой бацька напісаў, ён сам напісаў эту кніжку, я толькі дапамагаў яму набіраць і выдаваць, але ён гэта пісаў усё сам. Успаміна над Дзесенкай ракой. Вы маеце вот эту, так? Да, вот над Дзесенкай ракой. Вось. Ну, а гэта сугучна у мяне назва атрымалася так, што «Ля возера Свідна». Папа над Дзесенкай ракой, а мама вось «Ля возера Свідна». Як узнікла ідэя напісаць эту кнігу? Ну, па-першае, гэта ідэя ўзнікла ў размовах з Сашам Каралькевічам. Мы ўсё марым стварыць нейкую бібліятэку, такую біяграфічную на сайце Беларускага інстытута навукі і мастацтва. Напэўна, гэта яшчэ наперадзе будзе зроблена. І не толькі людзей нейкіх знакамітых, але і простых радавых людзей, такіх як была моя мама. Мама была моя настаўніцай, вучыла дзетак беларускіх, і я лічу, што яе ўклад у развіццё беларускасці вельмі вялікі. Яна выхавала больш 600 дзетак, навучыла іх пісаць, чытаць, танцаваць, думаць па-беларуску. А калі яшчэ дадаць бацьку з майго, які таксама быў настаўнікам матэматыкі, фізікі, то разам яны, я думаю, пару тысяч дзяцей вывучылі, бо класы пачатковыя маленькія, звычайна, ў вёсках, а старэйшыя класы, дзе мой бацька вучыў, яны большыя па размерах. Так што, думаю, што мае бацькі ўклалі значны ўнёсак зрабілі ў выхаванне беларускасці. І, наколькі вы ведаеце, нават тут яны вялі школу, беларускі клас у Атаве. Это было на працягу 5 гадоў, так што і тут яны працягвалі працаваць. Дык вот, як узнікла эта ідэя кнігі. Да, мы хацелі стварыць такую бібліятэку, і, здаецца, моя мама ўжо была пагадзілася зрабіць запісы нейкія, і мы з Сашам Каралькевічам думалі гэта зрабіць, але яна вельмі доўга ўпіралася. Яна вельмі сціплы чалавек, і вельмі далікатны чалавек, і яна неяк не хацела, не пагаджалася, што-то яе стрымлівала. Тады пачаўся ковід, 2 ці 3 гады. Вось, і калі я ўжо вроде бы дамовіўся з мамай, што, ну, можа быць, мы і зробім гэтыя запісы, яна раптам захварэла, вось, а пасля, можа быць, і не захацела гэта рабіць, таму што яна, як жанчына шляхетная, далікатная, відаць, баялася, што яна будзе дрэнна выглядаць у свае 95 гадоў на экране тэлевізора. Поэтому я прапанаваў ёй напісаць успаміны. І я ўзяў дыктафон, і мы пачалі з ёй працаваць, менавіта працаваць. Яна так пагадзілася, загарэлася гэтым. Калі хтосьці званіў па тэлефону, а мы рабілі запісы, яна казала: «Не, мы зараз працуем, мы зараз працуем». Вось. Ну, яна надыктоўвала тэксты, у мяне невялічкі дыктафон, а пасля я іх апрацоўваў, пераводзіў на тэксты, і гэта было ў пачатку 23-го года. Мы за 3 месяца запісалі, так сказать,
фактычны матэрыял. Где-то за 2 месяцы мне удалось апрацаваць гэты матэрыял, змясціць здымкі і адправіць у рэдакцыю. То, што ў 23-м годзе кніжка была гатова. А Вось. где вы выдавали книжку? Гэта у Польшы выдавалі. Мне дапамагаюць у гэтым наша бацькаўшчына, у прыватнасці Алена Маковская. У іх я там напрамую кантакт з гэтымі выдаўцамі. Я плачу грошы, яны робяць там все, што трэба. Ніякіх складанасцей у гэтым няма. Можна заўжды надрукаваць кніжку любую там. Вось. Хаця, на жаль, читаюць кніг мала, купляюць мала беларускіх кніг. Вот сёння сабрала 16 чалавек, і слава Богу, я бачу на экране лічбу 16. Ну, гэта можа і не дрэнна. Ну, няхай 16 чалавек. Але гэта людзі, якія слухаць і нешта каму-то яшчэ раскажуць. Ну, таму это ёсць заўсёды нагода паглядзець, пераглядзець, і я думаю, што тое, што это будзе выстаўляцца на YouTube, это можна будзе глядзець не толькі сёння, але можна паглядзець і праз некалькі гадоў, і тое, што мы сёння робім, это тое, што мы адлюстроўваем наша жыццё ў Канадзе, якое таксама вельмі важнае для нашай беларускасці. Ну так, конечно, мама вельмі была абрадавана, што яна здолела дачакацца гэтай кніжкі. Яна была вельмі моцны чалавек, яна захварэла, цяжка захварэла, але я магу прыклад толькі прывесці, калі мы былі ў эмерджэнсі, ў госпіталі. Уявіце сабе, мне было даволі складана, а яна са мной высежвала праз усю ноч аж да раніцы у гэтых комнатах, пока обследовали, пока штосьці рабілі. Это даволі складана у 95-гадовым узросце. Але яна ведала, што для чаго яна робіць гэта. То есть яна была вельмі стойкі чалавек. І мне гэта вельмі прыемна. Яна была заўжды побач са мной. Ад самага моманту нараджэння да апошняга дыхання, свайго дыхання. Яна яшчэ хацела одну мару здзейсніць такую, дажыць до 95 гадоў столькі, сколькі дажыла каралева Елізавета II. Вось. І ей удалося гэта зрабіць. Таксама яна марыла пабачыць усіх сваіх праўнукаў, і на шчасце праўнук прыехаў, а вось праўнучачка прыехала ўжо позна. Не паспела яшчэ одну праўнучачку пабачыць. Ну вось, коротко про гісторыю стварэння гэтай кнігі, калі можна так сказаць. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, я магу пару абзацаў зачытаць з кніжкі, каротенькія зусім. Ну, калі вы хочаце прачытаць. Але я хочу сказаць, што кніга вельмі унікальная, таму што калі чытаеш эту кнігу, якая адлюстроўвае лёс тых людзей, якія жылі ў тыя часы, насколькі это было складанае жыццё, жыццё пад акупацыяй, жыццё, дзе фізічная праца дамінуе, дзе з самага дзяцінства трэба было шмат працаваць. І таму это вельмі важна зафіксаваць той час, зафіксаваць тых людзей, таму што калі гэта не застанецца не зафіксавана, не застанецца на паперы, то ўсё это знікае. Але магчымасць таго, што можна пазней прачытаць пра той час, які зусім адрозніваецца ад нас. І таму я кажу ўсім, што пішыце дзённікі, пішыце нейкія замалёўкі, і гэта вельмі важна для часу, для разумення нашага беларускага света. Ну і калі ласка, калі вы хочаце там нешта прачытаць і расказаць, можа, пра нейкія такія моманты, каб зацікавіць людзей, чтоб яны набылі ўсё ж такі кнігу, потому што я лічу, што кніга вельмі цікавая, вельмі грунтоўная, і тое, што мы жывём у свеце, і калі мы ведаем, што так было, это не здзіўленне, это тое, што выклікае нейкае такое захапленне, што людзі маглі у такім становішчы заставацца людзьмі, гадаваць дзяцей і быць людзьмі, заставацца беларусамі яшчэ таксама. Таму, калі ласка. Дзякую, Юра. Я думаю, што такого роду кніжкі, яны важныя для адлюстравання эпохі, як бы сказаць. Людзі пішуць, конечно, пішуць, але не ўсе.
Але вот как хотя бы один человек на 100 тысяч написаў штосьці станецца ў гісторыі для нашай Беларусі. Пра гэты час, пра тое, як людзі жылі ў той час, як жылі настаўнікі ў вёсцы. Тым больш мае бацькі жылі заўжды ў вёсцы, і гэта зусім другое жыццё настаўніка, чым у горадзе, паверце. Гэта натуральная гаспадарка, гэта клопаты зусім іншыя, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. Дадатак хочу сказаць, што, конечно, мама перажыла і гэту другую сусветную вайну, і былі немцы там, і партызаны заходзілі, білі маму, немцы хацелі ў Германію маму забраць, вывезці. І много розных гісторый у гэтай кніжцы напісана. Так што і я думаю, што не простае жыццё было, таму што бацькі памерлі, калі ей было яшчэ не было яшчэ 16 гадоў. Яна фактычна жыла са старэйшым братам у бацькоўскім доме і ездзіла на вучобу ў Паставы, ідучы спачатку ў Варапаева пяшком на чыгунку, а адтуль чыгунка ехала з Варапаева на Паставы. Вот так она вучылася. Я хочу прачытаць тут адзін урывачак, якім чынам яны харчаваліся, гэтыя маладыя студэнты, дзяўчаткі, якія там... Ну, мяне это таксама ўразіла, вот менавіта вывучэльне, як яны там выжывалі, это... Яшчэ хочу сказаць, калі, можа быць, час яшчэ маем, яна вучылася ў педвучэльні, ў Пастаўскай, якая была заснавана ў 42-44 годзе беларускай адміністрацыі. Адным з кіраўнікоў гэтага педвучэльні быў Барыс Кіт такі. Вы чулі гэта прозвішча, напэўна. Ну, ведаем, знакаміты. Ну, недавно памёр. Беларускі навуковец, які больш за 100 гадоў пражыў. Да, вось. Там вучылася сястра майго бацькі старэйшая, а пасля яны вучыліся. У Пастаўскай педвучэльні і Глыбокскай педвучэльні быў саюз беларускіх патрыётаў. Вот з гэтых моладзь гэта стварыла такія групы. І іх пабралі, усіх па 25 гадоў падпраўлялі ў гулагі, і мой бацька быў сведкамі, сам пісаў яшчэ ў кнігах, як прыходзілі на урок і яшчэ падбіралі апошніх хлопцаў, маладых і дзяўчат, якія яшчэ праяўлялі такую актыўнасць. Ну вось, мама моя вучылася ў гэтай педвучэльні, і яна, вот, напрыклад, піша, як яны харчаваліся. Да. Не проста было на той час, але вот некаторыя дзяўчаты з Крывічоў, Мядзела прывозілі ў інтэрнат чорныя сухары. Я не мела такой магчымасці. У 46-м годзе у нас яшчэ было сваё жыта і, адпаведна, хлеб. Але калі я пачала вучыцца, свайго хлеба у нас дома не было. Это ў 47-м годзе ўжо. Усё, што я магла ўзяць з дому, гэта была бульба. Звычайна я напякала сабе драных бліноў дома і везла іх з сабой на вучобу. Белы хлеб быў раскошай. Аднойчы, калі я сябе не вельмі добра адчувала, я сэканоміла 2 буханкі чорнага хлеба, прадала іх на рынку і купіла ўзамен 2 белыя булачкі, якія паціхеньку са смакам ела. Такім чынам я з часам ачуняла, па крайняй меры, так мне тады думалася. І яшчэ адзін урывачак я пачытаю. Пасля таго, як мама вывучылася, атрымала месца, дзе яна будзе працаваць. У гэты час і бацька мой таксама ў суседняй вёсцы атрымаў месца. У хуткім часе бацьку забралі ў армію, мама была ўжо вагітная. Вось. Ну, яшчэ вот яна едзе на працу, яшчэ была маладая, не замужам. Я выйшла з цягніка на невялікай станцыі, на якой ён звычайна прыпыняецца ўсяго на 1 хвіліну. Са мной на гэтым паўстанку выйшлі яшчэ некалькі чалавек, якія адразу ж паспяшалі па сваіх сцяжынках дадому. Я ж несла даволі цяжкую валізку, якая не мела добрых ручак. І ісці з ёй было нязручна. Я падышла да дзяжурнай па станцыі запытацца, у якім напрамку трэба ісці, каб патрапіць у вёску. На якую яна параіла хутенька дагнаць групу людзей,
на якую яна указала, а чемодан пакінуць пакуль на станцыі. Што я і зрабіла. Я пайшла за людзьмі, і дзесьці праз 2,5 кіламетры з-за горкі паказаліся якавічкі. У мяне не было ніякіх знаёмых у гэтых краях, і я ўвайшла ў першую ж хату. Мяне ветліва сустрэла малая жанчына, а даведаўшыся, што я настаўніца і буду працаваць у іхняй пачатковай школе, і што мой багаж знаходзіцца на станцыі, тут жа попрасіла свайго мужа запрэгчы коня і з'ездзіць па яго на станцыю. Канём дарога здалася крыху даўжэйшай, можа, са 3 кіламетры. Пакуль мы вярнуліся, гаспадыня прыгатавала смачны абед, а есці сапраўды ўжо хацелася. Пасля гэтага гаспадыня адвяла мяне да свайго бацькі, які жыў па суседству. Ну, я вось выбраў гэтыя каротенькія урывачкі. Ну, так мне падалося, што яны будуць цікавымі. Вось, калі у вас ёсць пытанні, якія, калі ласка, можете задать их, калі змагу, раскажу. Я хочу еще сказать, что книжку можно замовить по линку, и e-mail там дададзены у объяве. Вы напишите Петру, и он вам вышле эту книгу, кто захочет прочитать. И немагчыма прочитать на интернете. Я запытаўся, я паслаў запыт такі, ці можна гэта. Звычайна я праз некаторы час кніжкі ставлю на інтэрнэт у сябе на веб-сайце, дзе часопіс «Культура нацыі» ёсць. Але гэта свежая кніжка, толькі прайшло толькі год, я яшчэ не ведаю, ці выдавец будзе супраць, ці не супраць, каб я яе паставіў. Таму, калі я буду мець дазвол, то я паставлю тады кніжку. А пакуль што, конечно, я прышлю вам кніжку, калі вы, прабачце, зацікавіцеся. Дзякую. Ці вы думаеце гэта перакласці на англійскую мову для сваіх внучак, внукаў? Ну, наконт унукаў, унучак я ўсё мару напісаць ім хаця бы такую радаслоўную или кароткія нейкія, можа быць, рэчы, ці трэба ім гэта будзе, ці не трэба, але я гэта мушу зрабіць. На ангельскай мове зраблю, каб яны, таму што на беларускай наўрад ці яны будуць чытаць, хаця бы на англійскай прачыталі. Вось такі ў мяне план, але ён пакуль такі не самы срочны. У мяне другія ёсць праекты яшчэ. Ну, тады я задам пытанне, калі хтось яшчэ хоча, калі ласка, падымайце рукі і пішыце ў чат. Вось мяне ўразіла тое, што Даната Генрыхаўна шкадавала, што ў школе ей патрэбна было казаць вучням, што Бога няма. Такія былі часы, што вот трэба было неяк так, ну, выжываць, можна сказаць, таму што тыя людзі, якія верылі ў Бога, не маглі прызнацца ў гэтым. І мяне гэта вельмі, ну, я гэта зразумеў, і тыя часы таксама ведаў крышку. Але ці былі нейкія моманты жыцця вашай маці, якія вас здзівілі, калі вы вот рыхтавалі эту кніжку, і тыя моманты жыцця, напрыклад, пра якія вы не ведалі раней? Ну, я могу сказаць адно, што ў нас, відаць, вялікіх таямніц не было між мамай і мной. Я многа чаго ведаў пра жыццё, пра бацькоў жыццё, потому што мама часта рассказывала, дзялілася са мной, то я не магу сказаць такое рэзка, каб я што-небудзь не ведаў. Я пра сваю радаслоўную перад ад'ездам многа працаваў, хацеў больш даведацца, вось, і выпадкова даведаўся прозвішча, ну не выпадкова, цётка адна яшчэ жыла, і яна мне паведаміла прозвішча адной маёй прабабулі, вось. А так я не магу сказаць, што такое рэзка, што-небудзь такое таемнага. Хаця дэталі, тыя, якія мама мне расказвала падчас кніжкі, дэталяў было многа, але фактычна, каб што-небудзь такое было рэзка незнаёмае, я не магу прыпомніць. Дзякую. А вось там з чата ёсць пытанне, Саша, калі ласка.
Пётр Пятрович, вы нарадзіліся у Дунілавічах. Дзяцінства ваше прайшло у Дварчанах. Якія ваши ўспаміны пра родныя Дварчаны? Ну, вот вы правильно написали, родные Дварчаны, и ну, сапраўды так, потому что у Дварчанах был першы бацькоўскі дом. Яны до гэтага часу жылі на кватэрах. Вось. А ў 57-м годзе яны купілі хатку першую. Из этой хатки яны выехали в 2003 году, так что они прожили там 46 годов. И я там был весь час в этой хате. То есть эта хата была для меня родной. И, конечно, я вот одразу и вершик прочитаю с этой книжки про эту хату. Вот до речи. Мы так... Пераход таки плавный. Ничего. Да, вот. Яна може про другое трошки, але тут і з мамою зв'язано. Вершик називається «Душа живая». Мяне з душою нарадзіла маці, якую з бацькам запачалі ў прыдарожным лесе. Душа люлялася ў роднай хаце, пакуль яе не падхапіў шалёны свету ветер. За доўгі час жыццёвы, што не паспытала, надзею, гонар, поспех, кантынентаў змену, здавалася, змяніцца б мусіла нямала. Ды хату родную, любімы лес, куды падзену. Вось пра гэту родную хату, гэта якраз родная хата. Вось. У мяне некалькі вершаў яшчэ такого ёсць, дзе моя хата ўспамінаецца, і удзячнасць да бацькоў. Там много у хаце гэта адбылося. Як у адным вершыку у мяне напісана, і там твае схаваны тайны і любоў у этой хаце. А Дварчаны, яны вялікія былі? Это Дварчаны невялікая вёска. Ну, бацькі апынуліся там, поскольку там была школа, праца. Вось. Там была моя школа, 8-годка. Я скончыў 8-гадовую беларускую школу. Прычым я памятаю вельмі добра, у 60, здаецца, першым годзе мы пераходзілі ў новую школу. У нас была спачатку старая школа, а тады калхоз пабудаваў новую школу. Это был такі, мы са сцягам ішлі знов са старой школы ў новую школу. Ну і Дварчаны, это вёсачка невялікая, там можа 60 двароў было, зараз там можа 5 засталося двароў, не ведаю. Там пабудаваны побач, это, так сказать, лукашэнскаўскія дамы там, а з мясцовых селян уже там амаль нікога не засталося. Вёсачка недалёка ад раённага цэнтра Паставы, куды я ездзіў у сярэднюю школу вучыцца ў 9-10 клас. Кожны дзень ездзілі? Ці жылі ў Паставах? Я один раз полгода жыў у Паставах, а так кожны дзень ездзіў аўтобусам. Там было аджыўлёнае, так сказать, аўтобусаў много хапала. Возера было недалёка, не то, что там выдающаяся у нас вёска. До возера трэба было ісці 1,5-2 кіламетры. Лес таксама 1,5, хороший лес, дзе грыбы былі. Трэба было ісці за грыбамі 1,5-2 кіламетры до лесу, а так блізка тут не было такого нічого. Ну не, гэта ўжо другое зусім про хату свою, про Дварчаны. Так, а хата это ёсць? Хата ёсць, бацькі яе прадалі і выехалі адтуль. Да. Хата яшчэ стаіць. І у 13-м годзе я меў шчасце з'ездзіць у Беларусь один раз. Начаваў насупраць у свайго знаёмага вясковага хлопца. Пілі самагонку, схадзілі ў лазню, пілі самагонку. Все было цудоўна. Такая поездка, оно все жыццё. Я думаю, что другой такой поездки у меня не будет. Хотя, кто ведает, калі этих чертей повыгоняют там, тогда, может быть, удастся съездить. Ну вот, калі я читал книжку, такое адчуванне, что у вас была такая вельмі моцная семья. И там и шмат, и у мамы вашей было родичей, у таты меньше. Вот это адчуванне родных, вот что для вас вот это адчуванне родных, и какое место это займало в вашем житті, и семья, и вот все это люди, якія, я не ведаю, яны мурзёнкі называются, ці яны называются. Ну вот про это расскажите, калі ласка. Гэта ёсць у моей новой другой кнізе, яна яшчэ не надрукавана. Вот про гэта я вельмі дэталёва напісаў.
якім чынам нашы бацькі прывівалі вось любоў да зямлі, да радзімы, да ўсяго. Вот да гэтага часу памятаю, як мы бацькам быў ініцыятарам, мы хадзілі пешкі, мы ехалі аўтобусам, а тады ўдоль рэчкі Дзесенкі ішлі па сваей радні, а яны там жылі ў кожнай вёсцы. І гэта вот такія паходы у нас былі, можа, іх там кіламетраў 15, пяшком трэба было ісці, мы яшчэ малыя, і разам з бацькамі, і вот шлі, там знаёміліся з дзядзькамі, з цёткамі, удоль рэчкі, Дзесенкі, это Васіліны, Чарэмушнікі паддзесенныя, Новосёлкі, Полава, Алашкі. Это вот целая серыя вёсак каля гэтай рачушкі. Вось. І мы так вот эту радню мы прытрымліваліся. Таксама ездзілі і да мамінай, як сказаць, радні, па мамінай лініі, конечно, Дунілавічы там і гэтак далей. Я памятаю, у 61-м годзе мне было 10 год, і бацькі мае з такой радасці, што мне было 10 год, сабралі сваю радню. Сабралася чалавек 40, можа, дзядзькі, цёткі. У нашай хаце там стол быў вялізны накрыты, а мне было 10 год, я быў герой тады. Вось. А у суседняй хаце танцавалі. Вось. Я гэта свята помню. Вот бацькі вот так вот стваралі такую еднасць, такую. А што тычыцца маіх бацькоў, то, конечно, гэта былі, цудоўнейшыя людзі, і это кожны можа сказаць пра сваіх бацькоў, але яны былі такія шчырыя, мяккія, добрыя, адданыя, і ўсё для дзяцей рабілася, ўсё для дзяцей. І маме вот этой кніжцы, она, хто прачытаў ужо, мог заўважыць, што ўсё для дзяцей рабілася. Я зараз, як зараз памятаю, я ўжо дарослы быў, я ўжо працаваў, і там мы ўжо ад'язджаем у Мінск, там после мы прыязджалі, дапамагалі там то сена, то сена касіць, то бульбу убіраць. І не, мама на ад'езд прямо усуне табе 25 ці хоць 10 рублей тады нейкіх. Десятка была чырвоненькая, а 25-ка была сиреневенькая такая. Вось, хоть трошки, але вот, ну і прадукты там, все такое. Ну, яны вельмі аддана адносілі до нас і ганарыліся намі, а я зараз імі ганаруся таксама, як і мой брат, я думаю, таксама ганарыцца сваімі бацькамі. Ну, яшчэ одно пытанне вот з чата. Тут Аглая. Гэта не пытанне, а мае ўражанні. Так прыемна слухаць, з якой любоўю вы распавядаеце пра сваю сям'ю. Адчуваецца, як вам пашчасціла з сям'ёй і як вы удзячны за такі падарунак лёсу. Дзякую, Аглая, за добрыя словы. Дзякую. Ведаеце, калі мой бацька памёр, я доўга не мог суцішыцца. Я лічыў, што я прапусціў нешта, бо ён памёр ад рака, а я ўсё ж такі медык па адукацыі, і мне здавалася, што я нешта прапусціў, што я вінаваты, што можна было нешта зрабіць, каб выратаваць яго раней, заўважыць штосьці і гэтак далей. Так што это пачуцці ўзаемныя, разумееце. Я неяк недавно напісаў у дзённік. Я помню, як папа паміраў, і якія яго былі рукі. І я напісаў у дзённік, што у папы рукі вялікія і цёплыя, а ў мамы рукі маленькія і добрыя. Дзякую. А вот ваши бацькі так прожили такую... Ну, вы сказали, что мама была такой сталой и твердой. А вот яшчэ якія рысы характеру вы памятаеце? Вот дабрыня, я разумею, але вот что людям дапамагала, як вы думаете, у тых умовах выживать? Потому что у наше жыццё было больш такое лагоднае, больш такое, ну, я б не сказаў, што яно складанае, але мы былі таксама незадаволеныя. А калі читаеш эту книгу, то думаешь, вось тое, што гэтыя людзі перажылі, як яны знаходзілі сілы
перажываць этого і тое, што яны засталіся добрымі, і рукі ў іх добрыя. Вот што вы думаеце пра гэта? Як выжываць у такіх складаных сітуацыях? Юра, ну я думаю, это залежыць ад часу, у які час яны жылі. Одно дело, один час это был война. У бацькі война по-другому проходила. У іх таксама были немцы. А 43-го года была там карная экспедиция, партизанов гоняли, то их выселили вёску всю, поставы. Всю вёску выселили, громадян, селян выселили. И бацькі жили там до конца войны там. А у мамы по-другому было трошки. Там партизаны шастали увесь час, там то батьку били, в кожух брали, то есть хотели там забрать, то немцы приходили, полохали, там партизана забили, там хотели забить мамину маму, бабушку мою, которую я еще не веду, николи не доведуся про яе, бо она померла после войны. Вось. Да и маму хотели забрать, яна неким чынам яна утекла, бо согнали на площу людей у мястэчку усіх, и таких подростков, юнаков, там девчат грабли у машину и вывозили в Германию. Так один брат маме опынуўся так само у Германии там. Все залежит от часу. Складана было, конечно, потому что вучыцца было цяжка, як я ўжо адзначыў, маме было цяжка вучыцца, бацькоў не было. Тады яны пачалі працаваць. З бацькоўскай боку дапамогі не было. Хатку яны купілі за свае грошы. Усё ў хаце самі рабілі. І все ремонты. Страху крылі, трысцень дабудоўвалі, вараньку там дабудоўвалі. Все сваімі сіламі, сваімі грашамі. Ніхто не дапамагаў. Яшчэ трэба было вучыцца, трымаць карову, свіней, курэй, касіць сена, садіць бульбу, і все такое, разумееце? Складанае жыццё было. У 57-м годзе, допустим, калі хату купілі, электрычнасці не было, сядзелі пры лямпах, мама сидела, проверяла сшиткі пры лямпах. Ну, вот так. Не было электрычнасці. У нас электрычнасць з'явілася ў 59-м годзе, дзякуючы толькі старшыні калгаса, Усовіч такі быў. Яны поставілі невялікі дызель, які рабіў электрычнае святло, даваў некалькі вёсак. А по ўсім раёне было цёмна яшчэ ўсё. Кругом было цёмна яшчэ. А нашы вёскі ўпершыню ў раёне нейкім чынам гэты старшыня дамогся нейкім чынам зрабіць электрычнасць для людзей. Ну вось так все по-рознаму. Тэлевізор у нас з'явіўся першы ў вёсцы. Бацькі купілі ў 63-м годзе тэлевізор. Ну і гэтак далей. Усё сваёй працай. І много, конечно, яны працавалі на, сказаць, з натуральнага хозяйства таксама, бо выжыць на зарплату одно было немагчыма. Гэта ўжо быў другі час. Это былі хрушчоўскія часы. Я у своей новой книзе пишу, як мама мне отправляла у 63-4 год, еще Хрущев был, Брежнева еще не было, хлеб был по карточках, у дворчанах, у вёсцы продавали хлеб по карточках. А у Литве за 14 километров от нас, у Гадутишках, хлеб можно было купить вольно, и можно муки было купить. Немного, але мне было трэба, булочку я купляў, мама меня посылала туды автобус ходил, я булочку возьму, занесу, в сумочку положу, тады яшчэ иду другі раз узять, бо мама скажет, ты ж возьми уже там не одну, там 5 якіх булочек, бо трэба ж яшчэ куркам дать, не только себе. Вось. Бо курэй не было чым кормить. Такие были часы, разумеете, такие были часы. І наставнику треба було, щоб бути агітатором, ходити, сушити зерно по ночах, ось, вести. І гроші здавати на вибори, там я от, да. Вибори провести, самі здавали гроші, це наставники. То есть все залежить від часу, це, конечно. І, конечно, в таких умовах, коли вони так самі жили, батьки, то вони хотіли, щоб діти жили лепі. Поэтому вони нас увесь час, як бы сказать, стимулювали, каб мы добре вчилися, каб мы атрымалі пасля адукацыю добрую і гэтак далей. То мы, здаецца, марку не тратили
і старалі, мы сапраўды вучыліся на выдатна абодва, і ну, па-першае, як бы дзеці настаўнікаў, па-першае, мы павінны былі быць прыкладам, у нас, так сказать, былі трошки, як бы сказать, дысцыпліна была такая. Мотивация такая Да. была, так? Лепшыя людзі у вёскі, і іх дзеці павінны Ну, вось быць калі я таксама адказаў лепшымі. на гэта пытанне, оно вельмі аб'ёмнае, абшырнае гэта пытанне, все залежыць ад часу, але вось магу толькі яшчэ дадаць, што вось, калі казаць ужо пра якасць маіх бацькоў, то яны прыехалі сюды, калі ім было 73 гады. Яны вырашылі паехаць да дзяцей сваіх сюды. Як казаў мой дядька адзін, па-польску ён казаў, бо ён жыў у Польшчы, як это он казаў, старо дрэво не прысаджваем, старае дрэва не перасаджваюць. Вось. Дарэчы, магу расказаць коротка вельмі, чаму дядька ў Польшчы апынуўся. Ну, там у кніжкі ёсць, Бо, там да, можна ён прачытаць. Ага. Апынуўся ў Германіі, а калі вяртаўся з Германіі, вайна скончылася, то Савецкі Саюз яго не ўпусціў, бо ён жыў, ён быў паляк па нацыянальнасці напісаны, бо нарадзіўся пры Польшчы у міжваенны час, пры Польшчы. То яго не пусцілі ехаць назад на радзіму ў Беларусь. І ён вярнуўся назад у Польшчы, застряў там, вучыўся, і так і там астаўся жыць там. Вот як на лёс оказывается, так сказать... Межы, так? Не межы, а гісторыя, час. Ну, час Такі межы. час быў. Не было б межы. Такія ўзніклі абставіны. І чалавек не змог вярнуцца дамоў, да бацькоў сваіх не змог вярнуцца. А вось тут такое пытанне, а на якой мове вы размаўлялі ў сям'і? І ці ведаеце вы польскую мову? У сям'і мы толькі на беларускай мове. Другой мовы не было. У нас і кругом усе на беларускай мове вёсцы размаўлялі. У школе, і суседзі, і не было другой. Ці ведаю я польскую мову, я магу разумець трошки. Мама ведае польскую мову, і папа, бо яны вучылі пры Польшчы, яны скончылі 3-4 класы, здаецца, польскай школы, поэтому яны добра польскую мову ведалі. Да. Это такі край у нас, это была заходняя Беларусь, так што там гэта было у міжваенны час пад польскай тэрыторыяй, так што ўсё было, много других абставін было. А вот цяпер, я так крышку хвалююся, наколькі цяпер это вашыя вёскі, тыя родныя вёскі, насколькі яны беларускамоўныя цяпер? Ці это ўсё ж такі ўжо так час ідзе, кажуць, не ў лепшы бок? Час ідзе, беларускія вёскі знікаюць, і з імі знікаюць крыніца беларускай мовы. Знікае крыніца беларускай мовы. Я ў 13-м годзе быў у суседа свайго хлопца, з якім мы у дзяцінстве бегалі ўсюды, дзе можна, футбол, там рыба, рака і гэтак далей. У яго дзеці размаўляюць на незнаёмай мне мове. Яны вроде бы по-руску размаўляюць, вроде бы по-беларуску. На трасянцы, не? Не, это не трасянка. Это я назваў у сваёй кніжцы, у адным з сваіх артыкулаў, руская трасянка. Руская трасянка. Да, на русской тросянце. Это уже не белорусская тросянка, а это русская тросянка. Русская, у них больше русская. Суседка до меня подыходит, жонка старшыні калгаса, и поздоровались, все-таки соседи мы были. И я почал по-белорусски говорить, а она мне отказывает. Как вы хорошо разговариваете по-белорусски. Вот все, что она сказала мне на белорусской мове. А яким способом мама навучылася беларускай граматыцы? Так формально. Ну, па-першае, яны скончылі педвучэльню, і ў школе выкладалі ўсе прадметы беларускай по-беларуску. Бацька... А спачатку была польская школа, так? Не, я маю на увазе... ты пытаешься, калі... Пра маму. Пра маму? Да. Там такі быў перыяд. Значыць, калі
калі Савецкі Саюз з Германіяй падзялілі Польшу, это было ў 1939 годзе, то прыйшла савецкая ўлада ізноў. І былі 2 гады да вайны беларуская школа. І тады мама вучыла, па-беларуску вучылася. Вот. А тады што далей было? Тады было еще школу закрыли, потому что школу спалили партизаны, и школы не было падчас войны. Вот. Игорь Прымак, калі ласка, хочет задать питание. Паважаны Пётра, дзякуй вялікі за прэзентаванне вашых цудоўных твораў. У меня, калі тут такія ўспаміны ідуць, мне это трошки таксама близко. Я стоял у чарзе купить не булочку, а чорный хлеб. Ну, таксама зразумела, что трэба было штосьці моим дзядуле и бабуле купить для курочки, там, козы и маленького парсучка, бо ніякіх комбікормов не было. Но мне вот что я хочу спытать. Вы сами разумели, чему за те же самые гроши вы не могли купить того, что вы могли купить у Литве? Як вы сами себе это, ну, як вы это разумели? Якоїсь, ну, объяснение, скажем так, вы себе давали, чему ехать за, там, може, 5-10 кілометрів у ту ж Литву, і там є, а у вас вот і нема. А гроші ж ті ж саме, ну, та ж саме країна. Совєтська влада, яка і там наогул була окупаційна, така, недовго ж Совєти то були. Дякую, я зрозумів питання. Да. До речі, адказ на це питання знову ж є у моїй новій книжці, яка скоро вийде. Ну. Я пишу там про свою білоруськість. І якраз в цей період, от про цей час я там писав, як це так опинулося, що я приїжджав у цю Литву, там був хліб, но це одна справа. А другая справа, що мене тоді здивляло, у них там було на некими другими літерами все написано кругом. Ведаете, не по-русски, не по-белорусски. Это я после разбирал, что к чему. Кирпыкла – это парикмахерская, бо я бачу, что там стригуть. Мокикла – это школа, бо там дети бегают, учатся. Вулицы усе латиницей написаны. И я тогда зрозумел, что это другий свет. Разумеете? Я за 10 минут заезжал у другий свет, у West Country. Але я тогда был малый. Мне было 10-11 годов. Я это не асэнсоўваю яшчэ. Это я заднім числом зараз могу все придумать, что и чаму гэта так адбывалася. Але тады ўжо у мяне гэта ўжо адбівалася. Бо я плюс яшчэ у додаток, калі мы купили телевизор у 63-м году, мне было 12 годов. И на нашу антенну, которая стояла на вялізным шасце, и можно было ловить литовские передачи. Я любил глядеть футбол там и слухал там, як яны по-литовску говорят, и дивно было для меня так само. Кое-что там комментаторы по футболу, там Лабас Вакарас, Драугай Журовой, это я уже, так сказать, это дорогие зрители, добрый вечер, там начинается матч, и я думаю, что другие свет зусім. Я думаю, что это оказывало уплыв на мое разумение того, что я есть белорусом, а что там это литовцы, что мы это разные люди зусім. Вот, это уже на этом этапе, я думаю, что формавалася моя беларускасць, я думаю, з гэтага часу. Яна формавалася раней под уплывам бацькоў і других абставін на месте, але гэта дадавала до моей, до формавання моего асэнсавання свету і месца свайго ў свеце. Да. Ну, але такое разумение, что у их там вот есть, а у нас нема,
так у 10 гадоў такога не было. Не, гэта было цяжка асэнсаваць. Ездзіў і купляў. Ездзіў, купляў, Ведаў, дзе ёсць. Так точно. Ну вось, калі ласка, задавайце яшчэ пытанні. Вось, я хацеў бы, можа мы ўжо пяройдзем, мы гадзіну прагаварылі пра адну кнігу і будзем паступова пераходзіць на другую. Вось, і можа у вас ёсць верш пра маму? Калі вы не падрыхтаваліся, это добра, нічога. Я так раптоўна. Давайте скончым вот эту размову пра маму і пра кнігу «Ля возера Свідна». И хочу сказать, что набыть книжку можно по ссылке написать Петру. Вось. И давайте еще такое питание. Ці думаете, что ваша мама была счастливой? За пару дзён, як мама не стала, мы по-рознаму былі, каля яе хтосьці заўжды быў. І жонцы майго брата мама сказала, што я шчаслівая. Што я шчаслівая. То я думаю, што яна была шчаслівая. І ў кніжцы напісана таксама, што яна нічуть не шкадуе, што яны прыехалі сюды. Вось. Так што, ну, вот адказ на маё пытанне. Ну, адчуванне, у мяне такое было пытанне, але было такое адчуванне, што не гледзячы на тыя ўсе цяжкасці, на той час, на тую краіну, якая пераходзіла з адной краіны у другую, яна прожила вельмі цікавае жыццё. І вот эта кніга адлюстроўвае і час, і тое месца, і вот вашу маму, і это, я лічу, што это вельмі добрая кніжка, той, хто хоча яе прачытаць і далучыцца да такой Беларусі, пра якую мы яшчэ не ведаем. Вось, так што добрая нагода. І давайте пяройдзем да наступнай кніжкі. Вось, і пяройдзем вершам, а тады вы раскажаце зноў, як узнікла ідэя, якія вершы ўвайшлі, і працягнем наш вечар. А цяпер верш пра маму, калі ласка. Ну, я яшчэ зараз лістаю. Я знайду, але я хочу... Давайте я буду гаварыць, я знайду. Вось, і мы прэзентуем кніжку, называецца «Кахаю, люблю. Выбраныя творы Пётра Мурзёнка». Ну, это кніга паэзіі. Вот, таксама, хто хоча набыць эту кнігу, калі ласка, пішыце Пятру і атрымлівайце эту кнігу. Кніга выйшла у тым самым, здаецца, выдавецтве, што і папярэдняя. Вось, і калі ласка, калі не знайшлі, то... У мяне некалькі вершаў. Ну вот, адзін я знайшоў, магчыма, хтосьці чуў яго ўжо, але я напішу, прачытаю. Я прачытаю пра маму і пра папу тады ўжо. Ну, калі ласка. Роўна з гэтага зборніка. Гэты верш называецца «Ад мамы». Жаданне адчуваць сябе шчаслівым ад мілай мамы мне падорана навек. З гадоў маленства шчырых і чуллівых да скону непазбежнага, што мае чалавек. Ад мамы свет багата поўны, з яе любоўю па рацэ жыцці плыву, кіруючы на круцізне парогаў чоўнам, упэўнена, не ў марах, наяву. Якое шчасце жыць з такой падпорай, што пупавінай лучыць да зямлі. Яднаюцца ў касмічныя прасторы, бясконца роднасныя душы караблі. Это кніжка, верш пра бацьку. Пах бацькі. Перабіраю бацькавы архівы. Не мог гэта рабіць раней з-за болю, бо страціў вельмі дарагога чалавека. Уяўляю, як ён падшывае газеты «Наша Ніва» і «Беларус», набірае на кампутары тэксты сваіх расказаў і успамінаў, чую голас на уроках беларускага класа ў Атаве. Бачу, як ён усхвалявана чытае лісты ад родных і сяброў. Гартаю старонкі,
да якіх датыкаліся яго пяшчотныя рукі, якія зрабілі столькі добрага на зямлі. Пахне бацькам. Дзякуй. Ну, і давайте тады крышачку пра эту кнігу. Раскажыце, як узнікла ідэя, якія вершы увайшлі ў кнігу, ну, вот пра саму кнігу. Гэта кніжка выйшла ў 24-м годзе. У гэты час мама цяжка хварэла. Вось, гэта кніжка ўжо возера Свідна пра размовы з мамай выйшла ўжо, мама трымала яе ў руках. А ў гэты момант я вырашыў, што мне будзе прасцей сабраць яшчэ зборнік вершаў. Ну так, сярод сапраўдных вялікіх паэтаў модна рабіць зборнік выбраныя творы. Да гэтага часу у мяне ўжо былі 4 зборнікі вершаў, і шмат вершаў было напісана, прадстаўлена. Ёсць такі альманах «Беларус» у Нью-Йорку, які выдае гаспадар Клакоцкі, і там таксама друкавалася много вершаў. Вось я вырашыў зрабіць выбраныя творы з таго, што ўжо напісана. Гэта значыць, як бы лепшыя творы. Вось. Ну, а лепшыя пра што? Лепшыя это заўжды ці пра каханне, ну, есть другое слово, яшчэ любоў называецца. Вось. Любіць можна прыроду, любіць можна бацькоў, любіць птушак, дзяцей, а кахаць можна толькі жанчыну. Я пацікавіўся, я і раней ведаў, што назва будзе вельмі добрая да гэтай кніжкі «Кахаю, люблю», таму што і раней я лічыў, ведаў, здаецца, што такія словы існуюць толькі ў беларускай мове. Ведаеце, я сёння палез перакладаць на другія мовы, і ні ў адной мове не знайшоў, што гэтае слово розніца, як у беларусаў. Вось, паслухайце, палякі говорят на каханне і любоў. У адным выпадку міласць і другім выпадку міласць. Тое самае. Чэхі говорят ласка, і там ласка, і там ласка. Дзе каханне, дзе любоў, усё ласка. У славакаў тое самае. У украінцаў любовь. У россиян любовь с мягким знаком. Сербы любовь, любовь, да. Однольково. Англичане love and love. Ну попробуйте перекладите, я не могу. У немцев либо, французы амур. А у белорусов 2 слова. Цудоўна. Это такое цудоўный дар белорусская мова мае. Одно слово для кахання, для жанчыны, а любоў для ўсяго астатняга. Вось так. Мы читали эту книгу «Две души», вот, здаецца, это так само. Это все это по-беларуску. Обовязково должно быть 2. Вось. Ну и вот гэтыя вершы так яно і склаліся ў мяне. Па-першае, гэта пра каханне, другое пра любоў. Кніжка мае 7 раздзелаў. Я іх зачитаю, і вы, можа, зразумееце, у чым суль гэтых раздзелаў. Напрыклад, чаруй, узнёслая, мроі, саспелая, я свой по прыроду, спрадвечная, нажитая. Ну вот, такие основные разделы. Жыццёвае асэнсаванне такое больш, як бы по разделам. Ну, то, что я вот бачу. Ну и вот книжка вышла у мінулым годзе, так что яна у мяне ў руках. Я вельмі задаволены, што яна ёсць. Мне падаецца, што яна ўдалася. Я б, напрыклад, многія з вас, можа быць, хто сёння прысутнічае, мае гэтыя кнігі. Так что я запрашаю, калі вам які вершик спадабаўся, можете прочитать сёння. Я бы с задовольнением послухал. Хотя я сам люблю читать верши с книжки. Вось, на слух мне цяжэй неяк успрымаць заўжды. Я люблю браць цвёрдую копію кнігі і чытаць, і, можа, перачытваць кніжку раз, другі раз. Але з другого боку, вось, рэтраспектыўна я гэту кніжку трымаю ў руках, і я падумаў, што
Эта книжка для мяне не толькі вось пра штосьці, гэта пра мяне, таму што гэта ўсё прайшло праз мае пачуцці, праз мае адчуванні, любоў, каханне. І я зразумеў, што гэта, я недавно гэта асэнсаваў, это на маю думку, можа я сам выдумываю, разумееце, што гэта такі біяграфічны, вершаваныя пачуцці праз усё маё жыццё. Гэта фактычна біяграфічнае. Калі чалавек хтосьці уважліва будзе чытаць, то, магчыма, ён гэта і заўважыць. Ну, вось все, што я хацеў сказаць. Ну, а вот такое пытанне, а калі вы пачалі пісаць вершы і ці адразу вы пачалі на беларускай мове? То, што адразу на беларускай, это адназначна. Вот. А калі пачаў пісаць, першыя у мяне запісы з'явіліся ў 95-м годзе, 96-м. А яны былі вельмі сырыя, вельмі такія, можа быць, неўдалыя, але вершы яны нараджаюцца у адзін момант, у нейкі. Вот трэба, для мяне, напрыклад, не знаю, як другія людзі садзяцца, пішуць ці што, мне трэба момант такі, яркі нешта, нейкі імпрэшн, погляд жанчыны, што яшчэ, спеў птушкі, ці там яшчэ што-небудзь. Гэта павінен быць нейкі момант, які узрушае чалавека. Я не буду тут як бы хваліцца, одну рэч скажу. Давайте вершы, пару вершаў. Одну рэч скажу. Недавно ў інтэрнэце я знайшоў свае вершы 2. І нікуды іх не ўключаў, ні ў зборнікі. Я думаю, як гэта так атрымалася, што яны? Выходзіць, што я калісьці напісаў гэтыя вершы, размясціў на свой вэб-сайт і нікуды іх не пераносіў. Я зараз іх прачытаю. Яны называюцца «Два вершы пад настрой». Праўда, гэты настрой быў тады не вельмі вясёлым, гэта быў канец 21-го года, і пачуцці паразы рэвалюцыі беларускай 2020 яшчэ былі ў душы. Все ж таки я хочу гэтыя вершыкі пачытаць, таму што я іх падняў зараз. Но яны ў кніжку не ўвайшлі. Яны яшчэ нікуды не ўвайшлі, да. Да. Но я іх уключу ў другі зборнік, не цяпер, конечно. Два вершы пад настрой. Ну, гэта такія посттравматычныя вершы, так сказать, послереволюцыйныя, после неўдалай рэвалюцыі. Здаецца, ажываю, ад мёртвасці прачнуўся. Мой свет над роднай Беларусю чародна, радасна хіснуўся і знік на замаруджаны і страшны час. Ды ён не стане беларусам вечным, бо сёння новы гонар маюць, і ў гэтым соль. На крок падросшыя, ім шлях наверх. Дадзеі, праз выцерпелыя мукі, страх і боль. На ўсходзе еўразійцы адчыняюць дзверы. В краіне людзі вольныя, Еўропа іх улоння. Ім не патрэбныя малюты ў законе. Прачнуся адным ранкам, з імі вольны я, не зверам. І яшчэ адзін верш. З таго ж, так сказаць, стыля. Кармілі пафасам, які навеяў Маркс, душой гулялі, травілі абяцанкамі не раз. Другія акуляры ў мяне попаліся. Яшчэ раз пачну. Кармілі пафасам, які навеяў Маркс, душой гулялі, травілі абяцанкамі не раз. Згубілі час, спаганілі ідэю, пакінулі, што маем, без прыўкрас. Усё, што думае, агентамі за межы, выперты на раз. За кратамі свабода, апрычнена, манкурты, і пахне 37-м годам. Як адхрысціцца на брадзе такой, апошні канчатковы раз. Прыпухлі ў лідараў мазгі ад велічы надутай і ад тых парадаў, што па кумачовых плошчах крочаць.
народу пакідаюць абяцанкі і даўгі, а той ад лідараў нязменна беззаганных не хоча збочыць. Так ёсць. Так ёсць. Над Азіяй час думаць не спяшае. Там рабства, гаспадар, не госць. Частуе з самавара люд свой горким чаем. Вот и находка у меня, поэтому я вырашыў з вами поделиться. Просто знайшоў свае два вершы. Ну, а калі з кніжкі з гэтай, то я могу з кніжкі что-нибудь яшчэ почитать. Ну, сейчас вот такое пытанне. Спадар Пётра, ці памятаеце, што было штуршком для напісання самых першых вершаў? Я думаю, все звязано с пачуццямі, Магчыма, жанчына, магчыма, другие падзеі. Я памятаю... Ну, гэта верш ёсць, ці это першыя? Ёсць, яны першыя, ёсць. Ёсць. Магчыма, вось верш адзін быў, я набраўся смеласці, гэта, здаецца, это быў пачатак 96-го года, і беларускі ліцэй гуманітарны адзначаў пяцігоддзе. І на наступны дзень павінна была адбыцца урачыстае паседжанне ў рускам драматычным тэатры. Пасля гуманітарны ліцэй Лукашенко зачыніў у 98-му годзе. Але на той час усё яшчэ можна было рабіць. І я адважыўся, напісаў верш такі. Ён такі нескладны, такі незграбны. Але гэта быў першы, ну, адзін з першых вершаў. Ну, вот такія моманты яны выклікаюць, правацыруюць на напісанне. А чаму вот пішуцца вершы, вот вы думаеце? Вот з пункту гледжання творчасці, з пункту гледжання сусвета. Чаму, вот вы сказали, это кніжка біяграфічная, і чаму менавіта вершаваная форма вас прываблівае і захапляе? Ну, вот что вершаваная, это простее отказать, потому что, как бы сказать, верш, поэзия – это концентрированное адлюстраванне думки человечай, на мой погляд. Нехай у вершаванай форме, але карацей уже сказать, напэўна, нельга, чым у 4 радках адлюстраваць свою думку можна прозай, конечно, але гэта будзе даўжэй. А у вершы можна гэта выразіцца коротко і ясна. Толькі дастаткова выбраць правільныя словы, каб яны былі асацыіраваліся з нейкімі падзеямі, з нейкімі, не абавязкова там прамое апісанне, гэта можа быць алегорыя, нейкія пераносныя сэнсы і гэтак далей. Але вершаваная форма это зразумела. Чаму чалавек піша, вось гэта вот болей складана адказаць на гэта пытанне, чаму чалавек берацца і піша. Вось. Ну, раз узяўшыся, тады ўжо хочацца яшчэ. Гэта як наркотик нейкі тады атрымоўваецца. Калі ў цябе, можа быць, пару твораў атрымалася, ну, больш-менш, якія табе, як мінімум, падабаюцца, хаця... Ну, кажуць, што калі не падабаюцца, дык нават лепей. Як мне Пётр Шварцман аднойчы сказаў, калі падабаецца, гэта вельмі дрэнна. Ну, так я вот і кажу. Так што я гэту крытыку ўспрымаю. Але тым не менш, для таго, каб пісалася, патрэбен момант, патрэбен настрой. Ці пісаў бы я вершы зараз у Беларусі? Не ўпэўнены. Таму што ў мяне, можа, не было вольнага часу. Тут я больш маю вольнага часу. Тут больш свабодны чалавек я. Ніхто мяне тут не прыгнятае, але мяне нема радзімы побач. Можа быць, мяне натхняла бы на новыя тэмы зусім, на новыя бачанні свету. Здаля цяжка перажываць тое, што перажываюць там людзі, якія жывуць на месцы. Вось так я бы сказаў. Да. Аглая піша, што піша, бо не можа не напісаць. А я тады яшчэ задам пытанне, вот наколькі сама вот эта канадыйская асяроддзе на вашы вершы ўплывае. Вот ангельская мова, нейкія такія бытавыя сітуацыі, там канадыйская культура. І ці ўплывае? Ці вы ўсё ж такі больш знаходзіцеся у рэчышчы беларускасці?
Я думаю, что И канадыйская, она как бы там сама по на себе. 98% это все, что было со мной и что я ношу у себе. А магчыма, пару вершикаў я напісаў, звязаных з жыццём у Канадзе, там, допустим, калісьці мы адпачывалі з Натальяй где-то там в одной вёсачцы за Торонто, там хороший, не, бліжэй сюды, каля Кінгстона. І по тэлевізору бачыў карыбанада. Значит, у Торонто свята было карыбанада. Это значит, люди, якія ў Торонце жывуць з карыбскага басейна, быў парад такія. Вось, і я напісаў такі верш, такія, ну, как бы, я не, зараз яго не маю з сабой, но такой, адлюстраваў, что это мальчик, многокультурнасць такая, як быццам бы. Ну, з гэтым я пагадзіўся, гэта ўсё, што я змог напісаць. А так не, ўсё, што са мной, это звязана з Беларусю, конечно. А хіба нельга пісаць вершы аб Канадзе? Вот Алекс піша. Пытанне нават задае. Ну, не, значит... Не натхнення нема, так? Да не то, что не ідзе, ну не тянет меня, так сказать, на гэта. У меня болець, пэўна, толькі одно. Ну, па-першае, нельга жыць, як бы сказаць, мінулым, это ясно. Але Беларусь жа існуе, і моя беларускасць, душа моя, яна ува мне, і яна хоча выразіцца, яна праз мае думкі хоча выказацца і вярнуцца да мінулага часам, і ўсё роўна перанесціся нават у наш дзень, у Беларусь, напрыклад. Тут і сны, і мроі розныя, і гэта ёсць у вершах у маіх. Ось. Так што все равно все звязано з радзімай. Канада, ну, нет, відаць, карані я тут не пушу ніколі, ведаеце. Ну так, давайте, вот тут Алекс написал «не дак не пишите про Канаду, дак и не пишите», а тут вот Наталья написала, які ваш самый улюбленный верш. Ці, можа, ён тут ну, я так, ведаеце, для мяне усе мои вершы як дзеці. Вот кожны вершик хороший. Ну, давайте тады яшчэ пару вершаў. Ну, может быть, я и на самый улюбленный траплю зараз, я не ведаю. Ну вот, не то, что улюбленный, але ён, ну, на мой погляд, вот на першай старонцы адчыніў. Ён коротенький, я долго вас не стамлю, я, прабачьте, уже, может быть, час затягиваем, але калі терпите, то потерпите еще. Вершик называется «Завтра». Вот как раз про то, что только что сказал. Окуляры поменяю. Завтра. Як завтра згине над абшарамі у родным краі цьма, вярнуся да яго, каб прывітаць дзядоў магілы, каб захапляцца дзіўнаю красой, мілей якой няма, каб сэрца наталіць чароўнай, жыватворнай сілай. Яшчэ пра радзіму. Кароткі верш, ну, трошкі даўжэйшы. Я ад цябе збягаў, без веры ва ўзаемнасць, не чуў ласкавых слоў, не бачачы таемнасць і загадкавасці бляск, збывання спелых сноў. Цяпер ты прабудзілася, ці не запозна, а як шмат страціла? Ці ў тым твая віна, хіба заплачеш слёзна? І ўсё ж для страцілых застанешся адзінаю і адна. Каму прыўкрасная жанчына, каму надзейная сцяна. У космосе дарогі роднасныя разышліся, але зноў знойдуцца прастора там. Насуперак, без жартачкаў вятрам, спатканне мне прызначыла адна, пакінутая ды незабытая
любимая айчына. Ну вот все ж таки про любовь. А вот верш про кахание вот я знайшов. Можно это вот прочитать? Ну, давайте. А той, что не сказала мне люблю. Ці може не то я выбрал. Давайте, другие. Не, я почитаю. Мінула часу шмат, де звёў нас кон. Усмешка тая ж, стан амаль дзявочы, але ізноў, як злая памяць дзён, маўчалі губы, гаварылі вочы. Яны глядзелі, быў першы раз, і прагнулі адкрыць мяне нанова. Любоў у этэры ахапіла нас. Я не дарую, не сказала слова. Для той, што не сказала мне люблю, што па жыцці да гэтага чаруе, што да мяне вяртаецца, як сплю. Прашу я Бога, хай ён ёй даруе. А может, это таксама про радзіму? Як вы думаете? Ну, гэта не ў гэтым раздзеле, Юра. Я раздзел не глядзеў. А ці пішаце вершы для ўнукаў? Ксюша пытаецца. Напісаў, ну тут не маю ось, але я напісаў, як толькі нарадзіўся мой Тімачка, я напісаў 2 вершы. Да. Вялікі дзякуй, Пётр, за вашыя кнігі і вершы, асабліва сёння, таму што каханне і любоў так неабходна, бо дадае сэнс да ўсяго. Про каханне ад штучнага інтэлекту. Ну тут людзі пайшлі пісаць. Неяк мне адзін чалавек сказаў, што да многія так кажуць, што калі і пісаць вершы, калі і варта пісаць вершы, то толькі пра каханне. Ну вот такая есть думка. Про каханне ад штучнага інтэлекта. Ёсць многае мовы, дзе любоў і каханне гэта розныя словы з рознымі значэннямі, падобна да беларускай мовы. Прыклады ўключаюць грэцкую, японскую, арабскую, турэцкую, кітайскую, дзе словы для любові адрозніваюцца па тыпах, такіх як агульная, романтычная або духоўная. Ну так вельмі фармальнае такое. Штучны інтэлект, так ён здаецца. Ну гэта добра. Я так адчуваў, што пэўна ж нейкіх мовах. Я ўсё не правяраў, так што дзякую за это дапаўненне. Ці вы калісьці друкаваліся ў Беларусі, пытае Наталья. Вельмі мала на нашай ніве мяне аднойчы верш размясцілі, і яшчэ быў такі часопіс, які Некляев узначаліў, забыўся, як гэта называўся, там сам адзін вершык надрукавалі. А так, вы ведаеце, калі я пачаў пісаць вершы, я тут же хуценька з'ехаў у Канаду, так што... Не Крыніца часопіс? Да, Крыніца. Ну вот я памятаю, Крыніца, это был добрый часопіс. Ну вот, так што много не пісаў, не магу сказаць. Не паспеў там пісаць. Я позна пачаў пісаць вершы. Вот Аглая, калі ласка, хоча яшчэ запытацца. Гэта Алеся ўсё ж такі. Гэта я, але ў мяне такі назвай. Я так зразумела, што Пётр любіць больш фізічныя кнігі. Але калі ён чытаў успаміны пра сваёй матулі, я захапілася так, як ён чытае іх. І ў мяне пытанне, ці не думалі вы іх выкласці кудысьці ў аўдыафармаце, бо я ведаю, што зараз шмат аматараў аўдыакнігаў, і я таксама, бо мне спадручна слухаць. І вось такая ёсць ідэя. Можа, неяк яе рэалізуем? Дзякую за ідэю. Вот тут мне Саша Аркаралькевич падказваць. Дарэчы, гэта вот мы гаварылі ўжо пра гэты праект, і ён у мяне напісаны зараз на першым месцы, гэты праект. Вот. Як только вот я одну кніжку скончу, гэта будзе наступны аўдыапраект, калі Саша мне дапаможа, вось, то мы запішам гэту кніжку. Вось, менавіта гэту кніжку, ля возера Свідна. Цудоўна, будзем чакаць. Дякую. Калі ласка, задавайце яшчэ пытанні, таму што мы ўжо будзем так закругляцца крыху, ўжо амаль што 1,5 гадзіны мы прагаварылі. Ці магу я каментар? Яшчэ пытанні, пішыце каментары.
А Петр прочитае яшчэ пару вершаў. Калі ласка. Юрк, прабачце. Так, я только хотел сказать, что Петр прислал мне это PDF в формате PDF, и я прочитал уже больше за половину книги. И я хотел только подяковать за вашу працу. И это припомнило мне, як коли моя мать, она так само жила у вёсцы недалеко от городка, называется, я уже вёски, я забывся, як назывался, Мовчать, городок такие, они жили трошки, ну, по дороге, коли ехать через Мовчать. Мне она рассказывала, и коли я читаю вот про вашу мать, то мне это припоминается, як яна рассказывала, и як ёй это было тяжко и радостно, и усяляк там сустракали, и за это ніяк этой цепліню я ад чуў, калі і адчуваю, калі я читаю гэтыя словы, то хацеў падзякаваць. І для мяне заўсёды цікава, я пражыў у Канадзе амаль што жыццё, толькі першыя 2 гады ў Германіі, нарадзіўся ў Германіі, але все ж таки, як я памятаю, як мама, тата рассказывали про свое жыццё і што адбываецца, то гэта все гэта припоминается, калі я читаю ваш твор. Дякую. Дякую. Калі ласка, Пётр. Я Яшчэ пару вершаў. Я про каханне ці про грамадзянскі. Як вы вырашыце? Вот з кніжкі. Вот давайте яшчэ такая гульня ёсць. Ведаеце эту гульню? Называется лічба, і читаем верш на этой лічбе. Хто назове якую лічбу? От 1 до 200. Хто першы? Калі ласка. Напишите ў чат, хто-небудзь. Кто-нибудь скажет. Вот 76, калі ласка. 76. И 5-я сторонка еще. 2 верша. Давайте. 76. Ну, давайте. 76. Без назвы. Яго падзяліць можа слова і ў першы, і ў 12-й раз, хаця чалавечая мова вяла б да дамовы якраз. Як прыкра пачуць усё тое, што раптам вядзе да разлукі, калі закранаеш святое, каханне бядуе праз мукі. Вісіць у паветры маўчанне, а ў душах бунтуецца мора. Навошта крыўдуюць каханне, ні слова аб ім не гавораць. І як не было б нам балюча, як хочацца мець штось святое, крок ласкі быць мусіць рашучым, калі яшчэ сэрца жывое. Ну вот живое, и вот то, что вы читаете, давайте збираться частее читать белорусские верши, потому что вечер, удается на 5 баллов. И давайте 5-я сторонка. 5-я, ну, до речі, пачынаецца гэты зборнік гэтай сторонкай. Ну, гэта зусім даволі юныя мои вершы. Хто б мне сказаў, што ёсць каханне, калі 16 мне было, мне б гэта так дапамагло. Не хвалявацца кожны раз, калі на танцах кружыш вальс, калі знянацку дакранешся да мяккіх цёпленькіх грудзей, калі здалёк яе пабачыш, альбо ў вочы паглядзіш, і калі сэрца б'ецца, хоць гэта ўсё табе здаецца, то ты абняў яе мацней, што яшчэ міг, навекі з ёй. Не мучыцца душой ніколі, калі яна табе адмовіць, не вершаў, пісьмаў не пісаць, да самай раніцы не спаць, не несці боль праз усё жыццё ад недасцягнутага шчасця. А можа гэта і не боль, а можа гэта і ёсць шчасце. И теперь еще 57. Бачите, люди хочуць паслухаць. Сярод сцюжы зімовай ты ўвайшла ружай свежай, без прычыны і дамовы, без віны і без межаў. Сярод тлуму і марозаў прынясла пах надзеі, пах любові цвярозай, ружы дзёрзкай завеі. З жарам пылка ўзнясуся на ружовых пялёстках,
нагадаў шчасце бусел, над гняздом родным клёкат. Цудоўна. Ну, сябры, там яшчэ там перад гэтым? Як ваши бацькі Пераезд. перажылі пераезд. Як ваши бацькі перажылі пераезд у Канады? Ці было гэта для іх культурным шокам? Ну, вядома, і для нас было это культурным шокам, разумееце, а для бацькоў тым больш, што яны пераехалі у такім ужо сталым узросце, мову дакладна яны не ведалі, хаця яны вучылі, яны ўжо ведалі, што будуць, пэўна, пераязджаць, потому што калі я ад'язджаў, я пакінуў ім падручнік Бонка англійскай мовы. Два тамы. Мы все тады вучыліся по гэтаму падручніку, я пакінуў гэты. І бацька выпісваў, у мяне ёсць зараз сшытак, дзе бацька выпісваў словы, і яны завучвалі нават фразы. Вось. Конечно, культурны шок быў, і было ўсё не так, таму што, магчыма, яны надеяліся на нешта большее. Мама, напрыклад, думала, што яна тут будзе нянчыць унукаў, праўнукаў, але так не выпадае тут у Амерыцы. Разумееце, людзі жывуць у розных краях, у розных гарадах, пераязджаюць за работай, вось, і все не так проста, як маме здавалася. І, конечно, яна перажывала і за гэта, бо яна думала, што вот трошки іх выручыла школа, бо яны 5 гадоў вучылі дзетак тут у наш беларускі клас. Ну, няхай это было занятак у іх пару гадзін, 2,5 гадзіны ў суботу. Вось, і кожны дзень нам ходзілася ці мне, ці брату вазіць туды іх, сюды, вось, і там. Але гэта была аддушына для іх, как змягчыць гэты удар, конечно. Шок, конечно, культурны шок быў. І першы, я дапускаю, што яны абодва нават плакала. Я ведаю, што мама плакала, шкада была першы час. Пасля ўжо как-то супакоіліся, а спачатку, да, быў культурны шок. Шкада было там домик свой, шкада кароўку было, шкада яшчэ штосьці, шкада было прывычных тых заняткаў не было, якія былі ў іх заўжды. Вось. Ну, яны клапаціліся адны аб адным, вось так і жылі. Так што культурны шок быў. Да у нас саміх культурны шок быў, конечно. Я сам магу 2 прыклады прывесці, коротко зусім. Я еду на аўтобус, захожу першы раз у канадскі, 85-й хадзіў по Карлінг. Я захожу, а мне водила, шофёр кажа: "Good morning, sir". Я тут: куда я приехал? Тады, значит, прихожу на работу, першы день на работу, уже праз 2 тыдні як приехал, а у меня на столе ляжыць инструкции про эти самые харассмент, инструкции по харассменту. Первое, что мне положили на стол, это инструкции по харассменту, как себе треба поводить, как никого не покрывдить, как никого не... Для меня это было дивно так само. Это, ну, нет, это не шок был, конечно, но это было, я это памятаю до этого часу. Так что, да, все, что мы приезжаем, для нас культурный шок это николи не кончится, я думаю, потому что все ж таки мы оторваны от земли, от коронев. Тут добра. Ну, мы не зусім оторваныя, потому что мы трымаемся разом. И я ну, думаю, добра, что у нас тут есть контакты некие, да, что мы стараемся тут падтрымліваць. Дарэчы, я хочу сказать дзякуй усім сябрам Беларускі інстытут навукі і мастацтва. Я всех не упомянул, а может припоминал. Спевакоў я упоминал, и Владзе Шамецкий, Миша, и Галина Райзаепур, и музыканты, и Валя Шевченко. Я хочу усіх припомнить этих людей, потому что я лічу, что, ну, усюды люди добрые беларусы, а у нас у Атаве асабліва. Вот. И я лічу, что наша белорусская суполка самая лепшая у свете. Вот. Так что... Олеся, калі ласка, не праймайся. У вас цудоўная суполка ў Эдмонтоне і ў Торонто. І я думаю, што тое, што мы па Канадзе ўсе разам,
Іспардар, Юрась з Торонто. Усе мы разам, усе розных узростаў, але нас яднае той край, дзе мы нарадзіліся. Так же гэта добра. Да, гэтыя контакты, конечно, не то что контакты, а вот наши суполки дапамагаюць жыць, конечно. Хотя насамрэч, па праўдзе сказаць, калі я сюды ехаў, я не хацеў ні з кім першы год зусім кантактаваць. І я не кантактаваў, і не шукаў контактаў. Я поставіў крыж, тому што я быў вельмі расчараваны, калі я выязджаў з Беларусі. Мне здавалася, што там нічога ніколі не атрымаецца, што там усё застанецца кепскае і няма чаго мне варашыць, так сказаць, сваю душу бередзіць, як кажуць. Вось. Але тым не менш, ну, пасля ўсё роўна вярнуўся да таго, што гэта, ну, без гэтага не абысціся. Вось, я бы так сказаў. Сябры, давайте яшчэ пытанні. Будем ужо гэты цудоўны вечар сканчаць. Хоць і не хочется пагаварыць, пабачыцца, але будем ужо закончваць. Давайте апошні верш, вот той, які б хацелі вот прачытаць, вот сказалі б вас ночью паднялі, вот прачытай вот верш. Давайте. Мне ў першы дзень паклалі на стол байку пра канадскі снег. Канадскі снег. Шчыра дзякуй за сустрэчу. Такі цёплы вечар атрымаўся. Алеся піша. Я прочитаю короткие два вершики. Один вершик прочитаю про культурный шок, но ён не зусім культурный шок, а больш гэты шок, які сядзіць у самім чалавеку. Вершик называется «Мяжа». Я стою на мяжы між добром і злым болем, то мае рубяжы не магу дзяліць з Богом. Ён не прыме мяжы, у яго сілы болей, каб я мог на крыжы сэрца з ім супакоіў. Што сядзіць ува мне? Сам сабе надакучыў. Пошук ісціны? Не. Хто б жыцця сэнс агучыў? Чаго болей ува мне? Самому невядома. Каб меў шчасце ў віне, быў бы самым свядомым. Ці даруе ён мне раўнавагу сумненняў, а ў вушах чую не. Выкінь злыя памкненні. І яшчэ вельмі каротенькі верш пра тое, для чаго вершы пішуцца. Вот гэтым хочется закончыць. Давайте, калі ласка. І тут пишет Наталья, дзякуй за ваши вершы, за вашу грамадскую дзейнасць, за ўспаміны ваших бацькоў. Дякую, Наташа. Далее. Верш короткі, всего 4 радочки. Называется «Вышыня». Карціць аж сотворить нябесны верш, каб залагодзіць самы далікатны густ, непараўнальны рытм стварыць найперш, каб танцавалі ў рыфму без язмін і ружаў куст. Плённое натхнение, пише Наташа. Дякую вам за сустрэчу. А я еще не хотел не скончыць, хотел только подякаваць Пятру, что ён піша книги, что ён трымает нас, беларусаў, разом, что мы збираемся разом, что ён заўсёды на сувязі, заўсёды дапамагае нам лепш адчуваць сябе беларусамі і заўсёды адчуваць сябе беларусамі. Калі я читал гэтыя кнігі, я успомніў про одну цитату, якую я прочитал у Яна Баршчэўскага «Шляхціч завальна». І, здаецца, вот гэтая цитата вельмі падыходзіць да Пятра. Мы заканчиваем нашу сустрэчу. Я вам кажу, что читаем беларускія кнігі, сустракаемся. Але вось такая цитата. Край, дзе чалавек жыў у шчаслівую пару сваей маладосці, дзе ў размовах і забавах сустракаў сапраўдную шчырасць і даверлівасць душы, зычлівых і добрых сяброў, настаўнікаў і маладых прыяцеляў. Гэты край у памяці у выгнанніка заўсёды паўстае у найпрыгажэйшых колерах. Там, здаецца, яшчэ не скончыўся той залаты век, калі чалавек не разумеў, што такое нядоля і пакуты. І рэкі там
з малака і мёду. Хто ж з краёў далёкіх не сумуе па сваіх ваколіцах? Так, там нашыя жаданні і думкі жывуць. Туды хацеў бы ляціць я на крылах. Дзякуй вялікі. Дзякуй усім, хто далучыўся да сённяшняй сустрэчы. Гэта быў Пётр Мурзёнак, наш паэт, грамадскі дзеяч, Шчыра дзякую, які заўсёды з намі. Дзякуй што вы вялікі. пасядзелі тут са мной, паслухалі. І я думаю, што спадар Баршэўскі, які 200 гадоў таму назад пісаў гэтыя радочкі, найлепшым чынам адказаў, чаму я не пішу пра Канаду. Я думаю, вот так я бы сказаў, дапаўненне да ўсяго. Ну, дзякуй вялікі. Да сустрэчы, чытаем беларускія кнігі.